Сябры, ну я рады вітаць вас у канцэнтры на сустрэчу беларускага калегіума. Гэта частка нашага цыкла новага адукацыйнага, які мы распачалі. Мы называем яго для сябе антрапалагічны цыкл «Чалавек і гісторыя». У межах гэтага цыкла Андрей Расельскі не так давно прачытаў курс лекцый «Антропологія слова». В наступную сераду распачынае свой курс Ластовскі. Алексей Ластовскі. А сёння у нас вельмі важная і вельмі істотная сустрэча. Тодар Кашкуревич, якога не трэба прадстаўляць нікому. Гэта легенда і беларускай інтэлектуальнай сцэны, беларускай музыкі і даследаванняў беларускай традыцыйнай культуры. Ён прачытае лекцыю з павешчання, пасля якой будуць пытанні і дыскусія. Мы абазначылі назву гэтай лекцыі вельмі умоўна. Чалавек у беларускай традыцыйнай культуры, культуралагічны каментар, але у аўтара поўная свабода, адхіленняў, пярэчанняў, то есть гэта аўтарскія лекцыі, то есть вот як ён выстраіць, выбудае сваю логіку там свайго расповеду, так і будзе. Ну і в дыскусіі, акрамя мяне, будзе ўдзельнічаць Ірына Дубянецкая, не менш легендарная даследчыца і прамоўца нетрадыцыйнай культуры, і біблістыкі, і гісторыі цывілізацыі. Ну і калі хтосьці з вас далучыцца, то з радасцю мы все гэта пачнем. Ирина, два слова скажешь? Не, хай адразу говорить. Тодар. Ну, не будем отъедать час. Передаем слово Тодору, и он уже берет. Хіба что сказать, что ты так само легенда. Тодору, я стиплый оператор стрима белорусского коллегиума, так что Тодору передаем слово, коли ласка, Тодор. Заявленная тема у той формулюцыі, якую вы пачулі, яна была сфармуляваная шаноўным прафесарам Ігорем Бабковым. Тэма вельмі аб'ёмная, вельмі шырокая, і на высвятленне ўсёй праблематыкі, безумоўна, у нас бы пайшло там бадай што дзесяткі лекцый, прысвечаныя фактуры. Это и сакральная география, семантика орнаментов, это семантика обрядовых песняў, лингвістычныя факты, гэтак и гэтак далей. Моя версия, опубликованная тема, хутчэй агульна-культуралагічная. Человек и этнічная культура, стыль, альбо этнічны стыль у наш час. І розныя дэталі, варыянты, аспекты вось гэтай праблематыкі. Пачаў бы аб ово, што значыць з лацінскай ад яйка, ад пачатку. У пачатку быў Ігор Бабков. У тым сэнсе, што пачатак адкуль, напрыклад, я пачаў інспіравацца асабіста тэмай этнічнай культуры і больш у шырокім аспекце, пачатак быў інспірацыя словам, а слова было крыўлем. На тамтыя часы савецкія у нас прадавалі в акадэмкнізе вельмі добрую літаратуру па лінгвістыцы, па міфалогіі, рускай школы, вельмі добрай рускай школы. І я прыйшоў да пэўных высноваў, аналізуючы матэрыялы па этнічнай гісторыі. Падзяліўся з Ігорем Бабковым, на што он мне сказаў, што ёсць яшчэ адзін такі чалавек, от которого он чуў тое ж самае. Это уже вядомая мінская легенда. Сапраўды, потым мы
сконтактавалі з Сергеем Санько. Ну і насамрэч мы прыйшлі да адных высноваў. І на пачатку было слово крыўе. Што ў гэтым слове, што ў гэтай кропцы? Рэч у тым, што ў нашым усходне-балтыцкім рэгіёне корань крыв альбо крыв, ён звязаны з такімі паняццямі, як сакральны. Так, гэта і назва жреца крыве, альбо верховнага жреца крыве крывайтес, вядомыя пераважна з матэрыялу прускіх дадзеных. Тут жа ж фантастычная сітуацыя, тое, што наша краіна знаходзіцца на тэрыторыі, на вялікай частцы тэрыторыі племені, якое называлася крывічы. Альбо сама краіна называлася крыв'е, альбо крывія, там, розных дыялектных формах. Само па сабе факт вельмі істотны, вельмі правакацыйны, бо цэлая краіна, цэлае племя называлася паводле сакральнай значэнняў гэтага слова. Пры тым, што чым цікавая гэта племенная тэрыторыя, тое, што адтуль пачынаюцца рэкі, найбуйнейшыя ўсходнееўрапейскія рэкі. Гэта Дняпро, Двіна, можа, і Волга. Но цяпер часова акупаваная Расійскай Федэрацыяй, але гэта не мяняе пастаноўкі пытання. З вытокамі усходнееўрапейскіх рэкаў у еўрапейскай міфалогіі былі звязаныя ўяўленні як пра святую краіну. Бо менавіта грэкі размяшчалі на вытоках Днепра альбо Барысфена па-іхняму змяшчалі краіну Гіпербарэя. Краіна Гіпербарэя, дзе жыў такі спецыфічны народ, надзелены спецыфічнымі нейкімі ўласцівасцямі, здольнасцямі. Нават грэчаская міфалогія пра гэта захавала памяць. І не выпадкова. Такім чынам, імя, слова, назва пэўнай часткі тэрыторыі, дзе насяляюць нашы людзі, наш народ, звязаны вельмі сімвалічна і, скажем, гістарычна апраўдана і матывавана. Я б сказал бы гэткім чынам. Сімвалічны патэнцыял гэтага факту, ён надзвычай істотны у, як нам здаецца, як нам здавалася, у нацыятворчых праектах. Чаму? Безумоўна, любыя нацыятворчыя праекты, яны у той ці іншай ступені, у той ці іншай краіне, яны завязаныя на гісторыі, на міфалогіі, на міфалагемах, на метафарычнасці ў пэўным сэнсе. Мы маем такую унікальную сітуацыю ва ўсходняй Еўропе, нават можна сказаць, увогуле еўрапейскага маштаба. І мы арупленыя нацыяналы з Сергеем Саньком, безумоўна, не маглі пакінуць гэта па-за ўвагай. Разумееце, я вельмі добра знаёмы з літоўцамі, маю вельмі шмат сяброў, я ведаю, як будавалася нова літоўская нацыя, нова літоўская, навіта падкрэсліваю. Яны вельмі таленавітыя міфалагізатары. Літоўцы вельмі таленавітыя стылісты, трэба прызнаць. І уявіце сабе, што апрача Аўкштайтаў, Жэмайтаў, Дзукаў, у іх яшчэ было племя крывія, крывайчы. Но літоўцы з гэтага зрабілі бы Иерусалим. То есть у нас племя наше балтское, которое походит от имени жрецов старожитных. Ну и, безумоўна, там и территория с вытоками рек, гэтак далей. Літоўцы з гэтага зрабілі бы сапраўды нейкі ўсходнееўрапейскі Иерусалим. Ну, мы арупленные националы с Сергеем Саньком. Для нас наши высновы, безумоўно, они подтверждаются навуковыми фактами.
Это и московские семиотычная кола, это вельми сур'ёзная школа. І нават у сваім дакладзе Тапароў, славуты лінгвіст, на той канферэнцыі, якую забаранілі у 70-х, здаецца, годах по этнагенезу беларусаў. Его быў артыкул, вельмі кароткі, дзе ён назваў племя крывічоў у аналогіі з габрэйскімі левітамі. Некое племя, народ, территория, которая имела такой статус сирот балтийских племен, до которых мы, безумовно, належали. Да и належим теперь. У нас отбылась только мовная славянизация. Но как просто германскую мову ассимилировали, а нас ассимилировали в славянскую. Только и выключно. Биологи, антропологи кажут, что у нас никаких миграций массовых не было. Ніяких там славянских, ніяких інших. Тобто консервативний, антропологічний, біологічний тип у нас заховується недзе 6 тисяч годів. При тим, що всі ранні факти балтамоўнасці тутэйшага насельніцтва, яны празрыстыя, таксама ёсць працы на гэтую тэму, то есть гідранімія пераважнай большасці, амаль там 99% у нас балтскага паходжання. Такім чынам, апрача, скажем так, славяномовной ассимиляции, у нас массовых миграций не было, никаких миксов не існавала. При тым, что нават по генах насельнікі Республики Беларусь, в своим массиве, безумоўна, яны еще больше чистые балты, альбо носьбіты гена R1A1, чем литовцы и латыши. Вот такие вот бывают парадоксы у гісторыі. У плане генетычнай гісторыі, калі можна гэтак сказаць, но і культурнай гісторыі, безумоўна. Такім чынам, вот гэтая кропка была нами освоена, альбо прачутая з Сергеем Санько. І мы ўтварылі такую навуковую культурніцкую арганізацыю «Центр этнакасмалогіі Крыўя». Для нас тады, у канцы 80-х гадоў, пачатку 90-х, увогуле наша краіна зноў знаходзілася на раздарожжы фарміравання нейкай нацыянальнай ідэі, нейкай нацыянальнай дактрыны. На чым жа все ж таки яе збудаваць? На тамтыя часы мы вырашылі будаваць ось на гэтай міфалагіі. Так? Ну, я, як мастак, я пачаў еще распрацоўваць стылістыку візуальную. Это наш логотип. А гэта знак. Ну, не тое, што арганізацыі, навуковая арганізацыя Крыўя, хутчэй ён такого кшталту касмалагічнага. Так? То есть, тут і вертыкаль, і гарызанталь адлюстраваная. На перакрыжаванні знак агня ў цэнтры. По гарызанталі у нас ёсць вода, ну і карані вниз, карані ўверх. Вось такі знак у мяне нарадзіўся сапраўды у пачатку 90-х гадоў. Гэта знак касмалагічны. Як бы так метафарычна я б назваў бы гэта знак нашай айчызны, нашей родине, потому что он космологичный по своей сутности. Ну и, безумовно, стилистика геометричная, которая вельми близкая, я в этом переконался, еще далее как это скажу, геометричная стилистика для нашего люду, она, умовно скажу, генетично приваблива. Ну, як мінімум, мені. Але гэта ўжо трошку іншая тэма, я працягну далей. Безумоўна, у мяне ўжо быў пэўны вопыт асабіста любові, сентыментаў да этнічнай культуры, праз романтызацыю да хрысціянскіх вераванняў. Так, это быў перыяд романтычны. Нават у пэўным сэнсе з ім былі звязаны некія рэлігійныя пагляды. Тым не менш,
я теперь заявляю, то, что я атеист, я в ogóle не з'являюся представником ніякої релігійності, ніякої віри. Але розглядаю гэтую тему з погляду культуралагічных і ще підкреслив би націотворчих. Так сталося, што наш народ ён уступіў у 20-е стагоддзе у вельмі трагічны час. Вельмі трагічны час. Чаму? Бо утварэнне цяперашніх новабеларусаў, так бы мовіць, яно супала з кастрычніцкай рэвалюцыяй ці кастрычніцкім пераваротам, які адбыўся ў расійскай імперіі. Чаму трагічны? Таму што зноў-такі вось такія хлапаманы, ну, кшталту мяне, я хлапаман, да, я люблю народнае, люблю этнічнае. Хлапаманы зрабілі стаўку ў нацыятворчым праекце на трэцяе саслоўе, на трэці стан. Притым не на лепшую частку. То, як это рабілася і дзеячамі БНР, і потым дзеячамі БССР, у большасці сваіх праяўленняў гэта пісьменнікі беларускія, навукоўцы. Вось, яны стваралі новую нацыю, стваралі новую беларускую, БССРовскую, на чале которой, безумоўна, быў Іосиф Сталін. Так? Сталін быў творцам БССРовской, беларускай, новабеларускай нацыі. Добра гэта ці кепска, ну, пакінем гэта кожнаму вырашаць самому. Тым не менш, БССРовская нацыя, яна адбылася. У грунце стварэння БССРовскай нацыі, бальшавіцкай беларускай, быў той жа слой, тое саслоўе, той стан, а менавіта трэці і адзін. Разумееце, для фарміравання паўнавартаснай нацыі безумоўна патрэбны, ну, як мінімум 3 стана. Так? Ну, арыстакратыя, клір, добра, хай будзе хрысціянскі, ну і простыя людзі, сяляне. Вось, цяперашняя нацыя беларуская пабудавана толькі на грунце сялянскай культуры, притым бальшавіцка-сялянскай, яшчэ падкрэслю. Ну, нават, скажем так, вельмі паказальна тое, што на сцягу БССР быў арнамент. Так, здаецца, это адзіная рэспубліка савецкая, дзе была абазначана этнічная прыналежнасць, правда? Ну, в Казахстане, можа, там нешта яшчэ, нешта такое. Але это была адзіная савецкая рэспубліка, дзе сапраўды этнічнасць была пазначана, ну, візуальна, графічна, можна так сказаць. Добра гэта ці кепска, ну, у плане эстэтычным, безумоўна, сцяг і БССР, і цяперашні беларускі, ён уродлівы. Але, тым не менш, вось нейкае азначэнне, нейкі знак этнічнасці, як сутнасці цяперашняга народа, ён і графічна, скажем, адлюстраваны на гэтым сцягу. Дарэчы, аўтарам гэтага сцягу быў Михаил Сергеевич Кацар, з которым я меў шчасце быць знаёмым. Ён вельмі добры даследчык. Дарэчы, ён запісаў інфармацыю пра мінскае капішча, унікальнейшую, дарэчы, з'яву ва ўсёй яго да 20-го стагоддзя, ну, святое месца з усімі прыкметамі нейкіх языческіх, там, дахрысціянскіх элементаў існаваў, дзейнічаў. Вось. Ён сабраў вельмі вялікую калекцыю інфармацыі па народных арнаментах, і ягоныя дзённікі сапраўды вельмі каштоўны дакумент. З іншага боку, ён быў вельмі слабым інтэрпрэтатарам. І вось гэтыя все цяперашнія
символ Родины, символ энергии, символ любви, там, кахання. Все это полная спекуляция. В гэтым плане ён зрабіў вялікую злачынства, я б сказаў. На самой справе семантыка арнаментаў она значна больш прасцейшая, але ў тым жа ж яна значна больш складаная. Але гэта асобная тэма, про которую, можа быць, мы яшчэ з вами спаткаемся, і я паспрабую растлумачыць прынцыпы семантычнай арганізацыі знакаў у розных орнаментальных полях, там, можно про это сказать. Да, і мы таксама спаткаемся, безумоўна, савецкай сістэмы і савецкага пагляду на паходжанне нашага народу і на этнічны складнік, который так быў нам мілы. Безумоўна, гэта стымулявала і нашы доследы этнічнай культуры. Не толькі навуковыя доследы, але і практычныя крокі для рэалізацыі альбо культывацыі этнічнай стылістыкі у свядомасці нашага народа. Вось наше першае выданне, оно троху смешнае паводле паліграфіі, друкавалі ў Маладзеччыне. Мы стараліся, безумоўна, выдаткавалі сваіх $50, і атрымалі ў такую на туалетнай паперы наше першае выданне. За графічны дызайн я адказваю. Дарэчы, тут это одно з першых выданняў, дзе мы пачалі, скажем так, рэабілітоўваць у сярэднемасавай свядомасці тэму арнаментыкі і стылістыкі арнаментальнай. Вы зразумееце, на сцягу, это я зноў вяртаюся, на сцягу арнамент не кепскі, он добры, БССРаўскі. Але стылістычна он калхазанскі абсалютна. І, скажем, я як мастак і графік, для мяне вельмі цікава было, безумоўна, пасля вопыту з латышамі, літоўцамі, рэдагаваць беларускія арнаменты у іншым стылі, так? Надаць яму больш, можа быць, больш жорсткае гучанне, больш, можа быць, больш прывабнае, зноў такі гэта на густы. Тым не менш, всякие там, гэтыя полосочки, всякие ў канцы тэкстаў, там наши значки, да, яны грунтуюцца на этнічных фактах. Тым не менш, мы пачалі культываваць гэта ў сваёй рэдакцыі. Да чаго это прывяло? Здавалася б, што арнамент і арнамент. Разумееце, але стыль не ёсць роўны другому стылю. У савецкія часы, хто старэйшага веку, там 80-е, 70-е гады, памятаюць, як моладзь увогуле адвяргала все этнічнае, все народнае, бо это калхазанскае, это вясковае, там і гэтак далей. Мы паспрабавалі зрабіць такую правакацыю, я асабіста як мастак, і правакацыя спрацавала. Тое, што нават прадстаўнікі субкультур, там і панкі, і хіпі, і всякія айцішнікі, вогуле, яны перагледзелі сваё стаўленне да этнічнай культуры. Я яшчэ пра дуды потым раскажу, это асобная тэма. Але, прынамсі, мы стварылі той прывабны варыянт, прывабную рэдакцыю гэтых этнічных арнаментаў, што, як мы бачым, за апошнія гадоў 10-8 пералілася нават у нейкую моду. Да, увогуле такая смешная, дарэчы, з'ява тут адбылася. Тое, што арнамент, ён стаў аб'ядноўваючым элементам для розных катэгорый нашага грамадства. І апазіцыянеры, і субкультурныя людзі, нават БРСМовцы, нават Лукашенко там яго. Для іх усіх гэта нейкі знак альбо стыль, еднасць. Ні лозунгі, ні словы, ні мова паспрыяла гэтаму, умоўна кажучы, аб'яднаўчаму нейкаму
аб'яднаўчай з'яве нацыянальнага характару, але арнамент. Можете не згаджацца, у дыскусіі можете мяне спрэчыць, тым не менш, наколькі я назіраю гэта факт. Безумоўна, фактаў безгустоўнага выкарыстання вельмі шмат. Тым не менш, гэта працэс росту. Прынамсі, як паліттэхналогія нацыябудаўнічая, яна мае свае дывідэнды і вынікі. Што датычыцца, скажем так, арнаменту, як элемента, аднаго з элементаў этнічнай фактуры. Потым у нас мы ўжо эвалюцыянавалі і пачалі выдаваць такі альманах Цэнтра этнакасмалогіі Крыўя под назвой Друвис. Друвис – это старожитно-прусское слово, которое обозначает такое понятие, как вера. Да? Але вера не в таким звычайным славянским разумении, альбо в неких вариантах, может быть, там и англосаксонских есть, але Друвис як цвёрдае дрэва, як дакладна перакладаецца, скажем, цвёрдая вера як дрэва, дуб. Як перакладаецца старажытная пруская. Чаму старажытная пруская? Для нас, балтаў, відаць, пруская мова дастаткова даследаваная, і яна можа выкарыстоўваць як нейкі, умоўна кажучы, санскрыт, альбо як для габрэяў іврыт, можна так нават сказаць. Яна вельмі добра даследавана, ёсць слоўнікі вельмі файныя. Таму мы выкарысталі гэта сімвалічнае слово «друвис» для выдання нашага альманаха. Альманах, ён мае ў сабе матэрыялы па этнагенезу, па фактах дахрысціянскай культуры, таксама пэўныя артыкулы па правых ідэях у Европе, этнагенез, балцкі этнагенез беларусаў, і шэраг іншых тэмаў. Мы падышлі да стварэння гэтага часопіса, а я як галоўны рэдактар і мастак, для мяне было важна стварыць вобраз радзімы. Разумееце, у канкрэтным паліграфічным выданні. Мало таго, што мы зрабілі свой шрифт, наборны, вёрстка пэўнага кшталту, ілюстрацыйны матэрыял, нават тактыльна. На вобмацак і знакава, як мы разумеем, стыль нашай краіны з нашымі знакамі, са шрифтамі. Для мяне было вельмі істотна, як мастаку і галоўнаму рэдактару, стварыць вобраз нашай краіны. Разумееце, тут матэрыялы навуковыя таксама вельмі сур'ёзна. Тут. Гэта не вобраз краіны, а это сорам краіны. Разумееце? Безумоўна, больш уплываць на все агульныя працэсы, нацыятворчыя, стылістычныя, мы чыста фізічна мы не можам. Але мы прапанавалі шаноўнай публіцы нашай, прапанавалі свой вобраз краіны. Выдалі 3 альманаха. 3 альманаха. Пераважна за свае грошы і за бясплатную работу. Калі вы не верыце, што сапраўды гэта рабілася як валанцёрская работа, і можете паглядзець, калі цікава. Віртуальная радзіма. Але віртуальная радзіма, але которую все ж таки мы постараліся по максимальнаму реализовать у сваім стылі, у сваім разуменні стыля гэтай краіны, каранёў гэтай краіны. Падкрэслю еще один момент. Мы займаліся толькі пэўным сегментам нацыябудаўніцтва, а сегментам звязаным
с культурой селянства, с этнічнай культурай. І, безумоўна, мы больш шырокім спектры не маглі уявіць сваю працу. Цяпер ужо на цяперашні момент я уяўляю сабе яшчэ і іншыя сегменты, которые можна было таксама побач палажыць і рэалізоўваць іх. Таксама гэта трошку іншая тэма, калі будуць пытанні, я паспрабую адказаць на гэта. Ну, еще один такі моментик, гэта праца над аднаўленнем дударской традыцыі. І ўвогуле нават інструмент. Вот до Александра Лося, Пузыни, Тодора Качкуревича у нас было 3 дудара. Ну, что такое bagpipe там, tradition? Это пропуск в европейский клуб европейских краін. Вось. У нас был разом з літоўцамі один тип інструмента, але згублены, забыты і занедбаны. Вот в 90-х годах, в конце 80-х, Александр Лось, потім я його вучився, ми розпочали таку тенденцію реконструкції і відновлення гэтага інструмента в нашій країні. Ну что ж, я лечу, что достаточно поспеховым, потому что все-таки бэкпайп, дуды, это не цимбалки. Бэкпайп это волевый, мужчинский инструмент, он стылёвый. Справді, это один из пропусков у европейский клуб, можно так сказать. Теперь у нас музыков, ну, может, 200. При тым, что на дудах играют и в розных проектах, и я в тым ліку даже, и джазовых, панковских, роковых, и авангардных, что вельми тешит. Ну, еще тешит то, что могу похвалиться, то, что я поуплывал адраджэнню этого инструмента в Литве, где он так само был заник. Але подкреслю такий момент культурологичный, то, что мы уже наша країна, это не только девочки на молодеческих цимбалках, ось, инфантильные, я бы сказал, але уже с инструментом волевым. И мы створили в певному сенсі привабний образ етнічної культури. До речі, ладяться фестивалі дударські. У нас дударські клуби. Я кажу литовцам, латышам, эстонцам, не верьте. У нас клуб 2 рази на месяц дударский, приходят всякие там субкультурщики и танцуют там народные танцы. Вот. Про танцы это еще іншая история. Вот. Так само, кому цікаво, можете ознайомиться. Хотя скажу, что это зрабілі молодые последовники, и они зрабілі гламурный часопис. Я, как человек старейшего веку, я пробил больше классично. Но, тем не меньше, эти процессы контролировать уже не атрымліваецца, и, может, и не треба. Процессы идут, развиваются уже сами по себе. Что дотычется еще вельми цікавой тенденции, то, что еще в конце 80-х годах мы почали так званый аутентыстский рух у фольклору. Это спевание обрядовых песняў паводле аўтэнтычнай манеры спеву. Это гукавыцягненне, там рознае в розных рэгіёнах. Это такая досыць складаная тэма. Там вельмі добра займаецца Ірына Мазюк. Она, бадай, вельмі добрый специалист и один из лепших. И треба признать, что после розных там хорошек у нас развился аутентистский фольклорный рух. Вельмі на добрым узроўні. Гэта датычыць і выкананне песняў, і інструментальная музыка, і танцы. Мы гэта зноў-такі пачыналі як аматары в конце 80-х, початку 90-х годов. Теперь это уже серьезная з'ява на мапе Европы. Погоджайся, альбо не. Ну, так сталося, что я
так по великим рахунку консервативний фольклорист, причому там іншої своєї діяльності. Але і перші два і один альбоми, які я записав, вони етноавангардні. На початку ми ставили одну мелодію. Це був такий проєкт «Тіло Слобонору» або «Тише Лобонору» по-білоруську. Тут на дві дуди я, мой колега Литовский і Петрас Вишнявскас, вельми відомий саксофоніст. Весь альбом записаний як імпровізація. Не було ніяких обміркувань, просто ми починали грати, вибирали тональність, і всі композиції тут записані на одному диханні, як імпровізаційна музика. Ми з Гвідосом Кавером, він так само музика, народної музики. Ми просто з ним зустрічалися годами, їздили на різні святі місця, на камні, пущі, біля дерев. І просто грали самі для себе, от, як музика йшла. Часом бувало те, що не було ніводного слухача, а імпровізація виходила надзвичай удалою. І ніяк ми сконтактували з Петрасом, саксофоністом, і у нас отримався такий проєкт. Мені, правда, тільки 2 диска, коли є цікавість, то можна знайти у інтернеті. У протяг музичної теми і розвиття, скажімо так, етнічної лінії, етнічного вектора, коллега, этничного вектора, то, что этничная культура, она уже не есть фактом реконструкции некой вёски, некого скансенса. Этничная культура уже стала той фактурой, на которой нараджаются и сучасные модерновые проекты. Вот я еще поставлю для вашего прослуховування ще один трек. Прослухати ви зможете знов таки або в інтернеті, або можна у мене набити. Зараз воно перезапуститься, так. 5-й поставку. Вот, этот диск мы записали за 3 дні у нас на Раковской сидибе. Тут удельничает моя жонка Воля Дзадовик и еще раковские молодые фольклористы. Может, он не раскручивается. Зараз спробую еще раз. Диск, ён народився як концепція і достатково спонтанічна і може бути випадкована. Коли ми переїхали жити у Ракові, то я займаюся столяркою, будівництвом. І мені трапився железна бляха, железний лист кровельний. Но він так гучить. Тут буде цікаво, можете послухати. Тут він записаний. Я зрозумів, що це інструмент. Інструмент майго реального життя. Я як робочий буду грати на їм. 5-й. Ось. Ну і жонка у мене фольклористка, хоча вона мастачка по едукації. Вона веде 500 обрядових пісень. Це вовкуля. І ось у нас ніяк поїхала, вона співала в цей лист, ми грали на цьому листі. Вот то, что у нас отрималося. 5 минут.
Да, занудная музыка, так, безумоўна. Гэта наш таксама пагляд на этнічную культуру, на этнічную музыку. І гэта вось тыя песні, тыя жанры, якія мы лічым найбольш густоўнымі, найбольш стылёвымі ў нашай этнічнай традыцыі. Этнічная традыцыя розная бывае. Я, напрыклад, вельмі паважаю поўнач Беларусі, Гродзеншчызну, Меншчызну, Усходнее Полесье, обрядовые песни, но я ненавижу беседные песни. Беседные песни, застольные, я их просто ненавижу. Вот так само белорусская традиция. Вот она есть у одном стиле, где есть тонкие эмоции, где есть медитативность, а есть застольные песни, от которых смердит самогонкой с цибулей. Понимаете? Вот вам не может быть и у этнічнай традыцыі все со знаком плюс. Я гэтым настаиваю, але маю і свой суб'ектыўны пагляд, тое, што стараюся выказаць у сваіх мастацкіх, стылістычных, музычных праектах. Так, это мой пагляд на наш стыль. Адносна альбому Немиха. А ЭС – это наш гурт, это наша концепция, при том, что там разные удельники заўсёды меняются. ЭС – это река на полночи Беларусь. Сам альбом, он называется Немиха, и у гэтым есть полная концепция наша. Мы горожане, моя жонка горожанка Над Борисова, потомная. Мы фольклористы, мы вельмі любім этнічную музыку, этнічную культуру, але мы б не хацелі б ствараць нейкую вёску в город. Честно, мы ездим в метро, там, на троллейбусе, трамвае, палим бензин, зрэшту, да, но мы любим эту музыку. И мы хотели бы быть честным у гэтым. Да, мы горожане, але мы культывуем вот гэтую глыбінную культуру, глыбінную эстетику. Чему Немиха? Рэч у тым, што Немиха гэта для нас, мінчанаў, гэта вельмі сімвалічны аб'ект. З аднаго боку рака гістарычна са старажытнасці вядомая. Река мае назву балцкага паходжання. Няміга альбо няміга па-літоўску гэта бяссонная. Так. Цікавы факт. Тое, што нават незалежна ад таго, што яна цяпер у трубе, яна смярдзючая, яна поўна смецця, але все роўна, як тая балцкая душа, яна все роўна жывая. Але в рэаліях вот гэтага нашага постіндустрыальнага горада, смярдзючага і часам брыдкога. Метафорычна для нас гэта быў і наша этнічная культура, наша этнічная музыка. Гэта таксама як тая балцкая Неміга, которая все роўна цячэ у цэнтры, у сэрцы нашага любімага горада. Еще зноў подкрэслю такую думку, тое, што наша дзейнасць цэнтра этнакасмалогіі, гэта была дзейнасць толькі ў межах пэўнага нацыятворчага сегмента. Мы аддаем сабе справаздачу ў гэтым. З іншага боку, скажем, ужо на цяперашні час мае пагляды асабіста альбо пашырыліся, альбо унурыліся яшчэ ў другія сегменты. Безумоўна, у нас просто недаробленых сегментаў вельмі шмат. Вельмі шмат. Хаця бы факт адсутнасць арыстакратычнага саслов'я. Мы непаўнавартасная нацыя абсалютова, потому што у нас адсутнічае на 0, на 0
сословия аристократов. Ну, их просто нема. В нормальных краінах, там Британія, Германія, Італія, у іх ёсць, і гэта вельмі істотны чыннік, складнік у фарміраванні паўнавартаснай нацыянальнай мадэлі. У нас яе няма. У нас ёсць клас дастаткова тонкі там, гуманітарнай інтэлігенцыі, ёсць масіў селянаў, як носьбіты біялагічнага тыпа, я б сказаў бы так. У пэўным сэнсе там вясковай мовы. Ну, бадай всё. Ну, скажем, клір, ну, католицкий клир, он, конечно, удзельнічае в неких нациотворчых проектах. Позитивно, я б сказал. Ось. А православный клир, ён, наприклад, вставляе палки ў колы усім нациотворчым белорусским проектам. Это факт. Я думаю, вы со мной можете погодиться, я просто назираю за этим и анализую этот факт. Что робить с православной церковью? Да ведь это самое небеспечное для Беларуси, скажем, фактор проникновения идеологии чужой краины. Тут уже не до религийности. Тут уже не про Бога пахнет, на вот у их разумении. Христианский, я маю на увазі. Это нормальный инструмент політичного уздзеяння на ситуацию у свядомасці тутэйшых людзей. Што з гэтым рабіць? А я вас не ведаю. Вот, тым не менш, гэта праблема для метадолагаў, которые ведаюць, як рабіць, але нічого яшчэ не зрабілі за 30 гадоў. Вот. Гэта сур'ёзная, просто я указываю пальцем, кто есть ворог. Вот для нас, для нашего народа. З гэтым, да, сапраўды трэба нешта рабіць, і можна. Толькі абазначыць мэту і мэтанакіравана з гэтым займацца. Ну, зноў такі, вот наконт стыля. Я уже пераходжу ад этнічнага стыля, который, безумоўна, я ў гэтым ужо вельмі даўно і заглыблена сижу, я перайду, напрыклад, ужо на стылістычныя факты больш широкого спектра. А что нам рабіць с гэтымі русскими церквами, которые побудовали? Их сотни. А яны несуць стилистично. Это как собака, описывая плоты, да, и всякие слупы. Так вот, Российская православная церква позначает территорию свою архитектуры, которая ничего супольного с тутэйшай традиции не имела, с православной архитектурой. Ничего. И вот что мы будем с ними рабіць, калі поменяются некие часы? А вот цікаво. А яны будут працаваць еще стагоддзямі. Проблема, на которой, як минимум, трэба думать. Я, может быть, по крысе буду завершать свой основный блок, и потом мы перейдем до магчымых пытанняў, абмеркаванняў. Наконец, нарэшtu хотел бы все ж таки посикать на тему национальной идеи. Вот мне вельмі спадабалася заўвага профессора Бабкова наконт таго, что с греческой мовы идея перекладаецца как вобраз. Так? Я еще потом проверял. И вот эта заўвага для меня вельмі слушная. Я удзячны коллегу за эту заўвагу. Вобраз. Со старажытнагрэческай, да. Вось. В якім сэнсе? Тое, што нават не лога, а вобраз. Вобраз мае на ўвазе і музычны, безумоўна, то есть эмацыйны, да, успрыяцце, і музычнае, і візуальна. Ну, архітэктурная, можа быць, скульптурная там, і так далей. І ў гэтым сэнсе як нацыянальная ідэя, як вобраз, так, вось яна мне, як мастаку, здаецца вельмі прадуктыўная у разуменні самой тэмы. Тое, што вобразна можна альбо сфарміраваць пэўныя супольнасці. Ну, нацыя – это пэўная супольнасць, так, людзей.
Трэба так прызнаць. Альбо нейкія супольнасці, міні, максімум, супольнасці сфарміраваць канкрэтна пэўным чынам. Гэтым займаюцца стыль. Стыль, ну, прынамсі, я займаюся візуальным і музычным стылем у сваім сегменце. І, скажем так, да, нашай краіне якраз, можа быць, не хапае вось гэтых нейкіх правакацыйных, стылістычных, абразуючых, я б сказаў бы, элементаў. Ну, прынамсі, я гляджу на гэта аптымістычна і па меры свайго таленту і магчымасцяў я гэтым буду займацца. Дзякуй за увагу. Сябры, ну пераходзім да другой часткі дыскусіі, пытанні, там вот як бы трэба падумаць, мы не чакалі аж такой колькасці народу, і таму можа быць, Ірына, не ведаю, як мы выстраім. Трэба даць магчымасць на пытанне. Да, я думаю, што трэба даць магчымасць. Абазначцеся, у каго ёсць пытанні ці рэплікі, каб уяўлялі, колькі чалавек хоча. Просьба менавіта пытанні, а не разгорнутыя, так, не на 15 хвілін, а каротенька. Людзі, якія глядзяць все гэтыя нашыя трансляцыі, як бы пішуць все, што ну як так можна, там людзі замест таго, каб задаць пытанне, на паўгадзіну сваю лекцыю, там як бы альтэрнатыўную лекцыю, я як мадэратар буду адразу перарываць і заранее прабачаюся перад усімі. Так што менавіта пытанне. Пытанні і рэплікі так само. Ну, коротко. Рэплікі можна. А яшчэ просто пакуль людзі будуць думаць, я просто хацеў бы прапанаваць каталог нашай супольнай выставы, это еще в конце 80-х, да? Это наш тата Арлен Кашкуревич, брат Игорь Кашкуревич и я. Кому цікаво наш персональные мастацкие реализации, то можете ознайомиться так само. Сябры, ну пакуль вы думаеце над пытаннямі, я тут абазначыў вот менавіта як мадэратар і вот задумшчык вот всяго гэтага антропалагічнага цыкла. Мы сумняваліся, што наша уводная лекцыя толькі падыдзе да асноўнай тэмы чалавек у традыцыйнай культуры, і значна лепш яна як бы кладзецца в іншы наш семінар, а менавіта па інтэлектуальнай гісторыі Беларусі часоў посткамунізма, як бы семінар, які цалкам прысвечаны таму, што адбывалася у беларускай культурнай прасторы недзе з канца 80-х. І Тодор, па сутнасці, прадставіў вот як бы адзін з сегментаў вынікі работы, ну, скажем так, як бы невялічкай групы людзей, якія напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х знайшлі адзін аднаго, як бы абазначылі сябе задачу, ідэю і дастаткова паслядоўна і упарта гэтую ідэю рэалізавалі. І вот першае, што я хацеў бы, каб мы зразумелі, што гэта фантастычны поспех. Вот, звычайна гісторыя Беларусі там часоў посткамунізма з канца 80-х разглядаецца намі, ну, воля-міжволя, як вот такая чорная дзюрка, як нейкі правал, як гісторыя нерэалізаваных магчымасцяў. Да? Вот у нас штосьці не атрымалася, а вот мы маглі бы кудысьці. Тут мы бачым, наколькі все не так. Я сапраўды памятаю канец 80-х, наколькі нізка у гэтай культурнай іерархіі стаялі все гэтыя бабулькі з раённых домоў культуры. Да? Этнічная беларуская культура, яна была патройна маргіналізаваная. З аднаго боку маргіналізаваная в сітуацыі вот гэтай савецкай імперскай культуры, калі ясна культура гарадская пераважала з аднаго боку, а в культуре гарадской культура расійская. То есть в гэтым сэнсе ну, вот, беларусам в горадзе дазвалялася быць беларускім пісьменнікам і все.
ну и с доследчиком трошечку литературы. То есть люди взяли на себя задачу абсолютно, ну, такую, скажем, антиколониальную, абсолютно гигантичную, реабилитовать традиционную культуру, причем не просто реабилитовать академично, абстрактно, а реабилитовать абсолютно реально, зробить яе живым и актуальным фактором городского жыцця. І гэта ўдалося. З 90-х, вот на сёння, калі мы паглядзім на менскі і ввогуле на беларускіх ландшафт, мы пабачым і фантастычную працу СЭТа, студэнцкага этнаграфічнага таварыства, і дзесяткі сайтаў, і дзесяткі музычных гуртоў, якія так как бы інакш працуюць з фальклорам. То есть і все гэта, ну вот як бы мы не уяўляем, з якога мінуса все гэта выцягвалася і пачыналася з конца 80-х. То есть вот перад нами гісторыя поспеху, гісторія, якая пашырылася значна, якую ўжо не кантралююць самі пачынальнікі, і яны не збіраюцца яе кантраляваць. То есть як бы гісторія завершаная, поставленная кропка, ці шматкроп'е, як бы шчаслівая. І тут, ну, вот зноў жа такі в гэты момант мы падыходзім да агляду інтэрпрэтацыі гэтага шырокага поля, да? То есть вот як гэта все працуе в сучаснай беларускай культуры з аднаго боку, а з другого боку вот тое, да чаго Тодар так сціпла падышоў, але нават, ну, не распачаў гаворку, а менавіта пра тое, што апошнія 5-7 год, ну, на наших вачах разгортваюцца тыя ж самыя людзі, той же Аліс Лось, як бы, і тыя ж музыкі, і той же Тодар, людзі, якія з канца 80-х бралі традыцыйную культуру беларускую, культуру вёскі і пераўтваралі, стваралі на яе падставе як бы новы этнічны стыль. Тыя самыя людзі бяруць іншы занядбаны сегмент культуры, а менавіта культуру польска-беларускай шляхты 19 стагоддзя і спрабуюць, ну, таксама падумаць, як бы рэканструяваць і падумаць, в якой форме вот вся гэтая спадчына, якая на сёння не запатрабаваная ні в самой польскай культуры, бо гэта периферія для Польшы, ні ў беларускай культуры, таму што гэта іншамоўная і, ну, вот, інша-сацыяльная, в якой ступені, ну, вот, як бы гэта магло бы прысутнічаць і, ну, нейкім чынам быць запатрабаваным. Вось, ну, это пакуль вы думаеце над сваімі рэплікамі і пытаннямі, то есть гэта яшчэ нас чакае дыскусіі. Ну, вот беларускі калегіум працуе вельмі даўно з гэтай формай, не дарма у нас вот весь гэты год мы читаем Дзяды Міцкевіча, інтэрпрэтуем. Вот, Ірина, можа, што ты як бы... Ну, можа, до того, што ты гаворыш, дадам крыху. Вот, ты кажаш, што было утрая маргіналізаваныя некія праявы беларускага фальклору у Беларусі, скажем, 70-х, 80-х, у эпоху сталага сацыялізма ці спелага сацыялізма, так? І з аднаго боку, он быў сапраўды вельмі маргіналізаваны, таму што гэта былі звычайна, ну, абавязковыя самыя занудныя часткі там любога канцэрту, калі на сцэну выходзілі там у нейкіх аляпістых з сінімі арнаментамі, такімі намаляванымі ў белых строях і штосьці такое крычалі. Вось, але пры гэтым гэта быў як бы адзін дотык таксама да беларускай Беларусі. І вот гэты дотык быў заўсёды неўдалым. І гэты дотык было зразумела, што гэта вось, ну, як бы, вот тая Беларусь, якую дазволена мець у савецкіх рамках. Вот такая сувенірная Беларусь, такая саламяна-арнаментна-лапатная Беларусь. І яна была як бы свая, але як бы не свая. Вот як бы без яе будзе яшчэ горш, але як бы і яе не хочацца падтрымліваць. Так? Вот. І тады, конечно, вельмі вялікую працу зрабіла выданне шматомніка «Беларуская народная творчасць».
якое прадэманстравала некую неверагодную колькасць і велізарную якасць беларускага фальклору. Пра што ніхто ніколі не здагадваўся, таму што беларускі фальклор сапраўды тое, што бачылася вот на сцэнах вот у гэтых сувенірных нейкіх рэпрэзентацыях. І вось калі пачалі раскопываць фальклор, яго было з чаго капаць. То есть было дзе капаць. І аказалася, што капаць-то не трэба вельмі глыбока, што яно проста вось яго вельмі многа. І на той момант вот, не настолькі як цяпер, тому що цяпер уже ў 21 стагоддзі Беларусь это урбаністычная краіна. А Беларусь это зусім не вясковая краіна. Вёсак засталося мала, і тыя вёскі, якія засталіся у іх, і то там іх збіваюць разам, там адна школа на некалькі вёсак, і аўталаўкі ездзяць па розных вёсках. То есть вот эта вясковая Беларусь, якая культывавалася ў фальклоры, яна знікала на вачах. Яна ўжо практычна ў 80-х была зусім не такою, як спрабавала нам прадставіць вот гэтая прапаганда этой сувенірнай беларускасці. І вот гэта было вельмі важна, тому што сапраўды вот это все інтэлектуальныя рухі адбываліся пераважна ў гарадах, і Беларусь ужо была урбаністычнаю, і вот гэта тое, што сваё дарагое, але якому няма месца вось у існуючай прасторы, неяк вот знайсці для яго месца, гэта вот, было велізарным выклікам. Вот мне здаецца, што якраз вот крыўя над гэтым і працавала. То есть стварэнне этнічнага і ў той час сучаснага, у той час урбаністычнага стылю. То есть таго, чым можна, што будзе не вот гэтым вот дотыкам да некай такой старажытнай сувенірнасці, якой сапраўды пара вымерці, а наадварот, што будзе вот некай дарогаю ў будучыню, што будзе некую дарогаю от нейкі гэты стромы шлях на некія свае нацыянальныя нябёсы. І вот гэта, відаць, адзінае, што сапраўды было. А адзіны сапраўды вот гэты шлях у гэтыя нацыянальныя нябёсы, які быў рэальны. І вот таму ён так быў і ёсць падхоплены. Хацеў бы вельмі істотную дадаць вот, прамоўленых гэта абояў, дадаць вельмі істотную думку. Сапраўды, вось гэта колькі там 50 таму ўжо таму беларуская народная творчасць, так? Десяткі. 48 я ўжо памятаю, потым еще выдавалі. Сапраўды гэта вельмі вялікі блок, прытым далёка не поўны, трэба сказаць, але дастаткова усеабдымны, потому что рядовы фольклор прадстаўлены, розныя жанры там, не менш цікавыя, напрыклад, як загадкі. В загадках там касмалагічныя схемы там показываюць. Ну ладно, я хотел акцентаваць... Нічога падобнага ні ў кого суседзяў не было. Я хотел бы дадаць гэткую думку. Одной з спецыфічных, может быть, рысаў дзейнасці Цэнтру касмалогіі крылья, гэта было памяняць ракурсы на тую ж этнічную культуру, на тыя ж, напрыклад, фальклорныя тэксты. Прыведу пару прыкладаў. Мне заўсёды купальскія песні романтычна больш падабаліся. Альбо калядных. Там всякие с масками, чэрці, там всякие свінні, там і буслы ходзяць. Волочобная традыцыя, я дае ставіў, мелодыі, скажем, больш такія, здавалася б банальна. Вот Сергей Иванович Санько, мой калега, ён раскапаў тое, што у волочобных песнях адлюстроўваецца паралель хетскаму міфу пра зніклага бога. Амаль абсалютна слова, не слова, паняцце в паняцце. Вот. Чым хеты цікавят, тое, што яны пакінулі найстаражытнейшыя запісы індаеўрапейскай міфалогіі. Здавалася, в купальскіх тэкстах Сергей Иванович знаходзіць таксама нейкія паралелі там месапатамскія, там сапраўды міфалагічны, просто цэлыя блокі. Жаніцьба цярэшкі. Для мяне такое, банальшчына была абсалютная. Палецкія калядкі, там все эти вот волки, козы там і чэрці. Все так романтычна. А тут просто жаніцьба.
Ну, што цікаво? Першае, люди Тарэнці, да? То есть Терешка это Терентий, вот, ну, латинское имя. Люди Тарэнці это таксама новогоднее свято у старажытных рымлян. Нават тэрміналагічна звязана, абазначана таким же самым іменем, таким коранем. А ўвогуле тэрх пераадолеваць, што натуральна для калядных, скажем так, абрадаў. Вось здавалася, банальны фальклор, да, і для мяне ў свой час таксама банальныя сюжэты, банальныя жанры. А за імі, вот калі ракурс открываешь, становится вельмі глыбока, вельмі інтрыгуюча. Ну вот Ригведа, да, вот это микрофончик я не буду чупать. Ригведа, а вы читали Ригведу? Ригведыйские гимны? Так там банальщина. Там, например, 50 гимнов Агни, там альбо это Индры. А вы разумеете, про что там? Ну банальные тексты, абсолютно. То есть наш фольклор. Гэта вось вам Ригведа, толькі што ў нас закладзены савковы стэрэатып успрыяцці гэта як калхазанства, як фольклор, значит, беларускі, значит, нічого істотнага. І адной вот з нашых, скажем так, ну, перамогаў, я могу так сказаць, менавіта пераарыентацыя успрыняцця фольклорных тэкстаў. Вот это мой дадаток. Я тут еще бы додал про третью маргинализацию вот этой этничности, ці misunderstanding такое, як бы, вот, якое в 90-х до нас пришло, коли нам почали рассказывать, что ну вот вы тягнете там в этничную культуру, а это 19-е стагоддзе, а нам потребна громадянская нация. То есть почалася разводка на гэтую оппозицию этничная громадянская, что было абсолютно глупо и зусім з іншай оперы. Потому что вот вы бачите, что работа с этничными кодами, с этничной культурой, якая адбывалася в конце 80-х, на початку 90-х, это работа в элитарных городских асяродках, ну вот як бы где гэтыя коды выцягваліся, ну вот со самой культуры и спрабавали як бы быть актуализованными, ну вот в нейких новых культурных проектах. И тут мы бачим, что и авангард, фолк-авангарду Тодора, там як бы спалучэнне с чым завгодна. То есть як бы гэтаму надавалася новое жыццё. Ось. И гэта было вот так само абсолютно паспяховым. Я бы сказал, что яшчэ один урок, вот які, гледзячы цяпер з перспектывы 2019 года, вот, на гэтую інтэлектуальную гісторыю Беларусі 90-х і нулевых, полягае на тым, што не заўсёды трэба слухацца, ну, вот, доброго дядю, які табе расказвае, што модна, а што не модна, што правільна, а што неправільна. То есть вот як бы не паслухаліся і зрабілі абсолютно фантастычны культурны прадукт. І в беларускай культуре вот гэтыя этнічныя коды, яны дасюль жывыя і працуюць. Ну, а паслухаліся бы, засталіся бы сярод, ну, вот як бы профанных гарадскіх прастораў. Да? Но самое сенсацыйнае, что сказал сегодня Тодар, и вот во всем поспех, я готовы признать, что поспех фантастычны, асабліва калі улічыць, як мало людей было заангажавана на пачатку і як все гэта адбывалася. Но вот адзінае, што ён сказаў, для меня гэта просто, ну, не ножом по сердцу, а я вот просто упал на подлогу. Да? И он сказал, что он атеист. І релігійний контекст зараз цалкам якби, ну, якби адсунуты. Тобто, коли, я пам'ятаю, наприкінці 80-х, початку 90-х все гэта пачыналася, вот гэты тонкі далягляд чакання новых багоў і чакання веры, і вот якби магчыма, ну, вот прыход гэтага сакрума, які праз культурныя коды будзе вяртацца, можа быць, не для цэлай культуры, а для нас асабіста, ён быў істотным. То есть вот як бы тое, што ты заявіў, гэта для цябе нармальна,
ці гэта все ж таки развітанне з нейкімі там Не, добре, я откажу. Вельми доброе пытание, да. Знаешь, мне ближе твой дзен. Буддизм, да. Больше логично, больше по-человече, больше философски. Вот мне хутчэй больше подобаецца, ну, наколькі я памятаю, твоя вот такая заангажаванасць. Ну, что датычыць религийной веры, любую. Альбо это негритянские аборигены, альбо христиане, жиды, якуты, индусы. Разумеется, я увогуле прихильник усіх міфалагічных систем, я вельми люблю казки. Да? То есть, в принципе, всех эти тексты религийные, альбо вустные религийные, это вельми пригожие казки. И я их обожаю, любые, негритянские и австралийские. Але что датычыць религийной веры, ну это процесс. Да? То есть, як человек себе бачыць з чымсьці сакральным, так? Ягонай зносіны з гэтым сакральным. Далей ідзе ўжо тэалагічная тэма. А як гэта сакральная разумеется? Ну, калі ў парадыгме казкі, то ну, там фантастыка прыгожая, безумоўна. Ці ёсць на самой справе нейкая такая надчалавечая істота, альбо нейкі звыш розум, который уплывал на формирование, на стварэнне нашего света, ну, прынамсі, паводле ўсіх міфалагічных мадэляў, я думаю, выкажу непамылковую думку, тое, што гэта метафоры і ну, такое фэнтэзі. Ну, як можна адвучыцца 10 класаў у школе на фізіцы, матэматыцы, біялогіі, да. Вось, і верыць то, што Бог стварыў жанчыну з ребра. Ось як? Вот вы не можете? Не, верыць можна. І на гэтым палягае сама сутнасць рэлігійнай веры. Таму што, ну, паверыў то, што непорочное зачатие было у Марии, там, да. Ну, это чудо. Ну, так в чудо только и можно верить. Але после тых ведаў, которые мы хотя бы элементарно в школе набываем, все гэтыя рэлігійныя, ну, схемы для мяне асабіста яны здаюцца абсурднымі. І удзельнічаць у гэтай абсурднай гульні, ну, прынамсі, я не хочу. Я хутчэй буду читать книжки по биологии, по генетике, там, по походжению, скажем так, физичная трактовка походження там сусвету. Для меня это аргумент. Разумеется, я логичный человек, я вогуле структуралист по своей ментальности, я неверующий человек. Ну, я могу, можно сказать, ну, поверьте, что святое это заячьи в уши, собачий хвост и там какие-нибудь скипцюры этого певня. Поверьте, так есть. Ведь вот на этом же и грунтуется. Ну, Панна Мария, там, ці народжение Евы с этого, скажем, ребра Адама. Ну, слухайте, нет, мне понесло, но я зараз кончу. Потому что я хочу докончить свое разумение это. И, в принципе, да, это особая тема, там, теологичная, и ты будешь мне вельми добрый. Вы с 19 века, короче, признайтесь честно, что вы с 19 века пришли сюда. Тогда всем будет ясно. Не, я читаю сучасные науковые тексты. Не 19-го столетия, а сучасные, ну, то, по физике, по математике. Позитивизм и прочее. Модератор от самого початку обозначил, что когда у вас есть питание, вы, скажем, ну, поднимаете руку и задаете питание. Да? Я зараз Ігор. Ирина хочет, то есть мы обозначили сенсацию. Не сенсацию. Ну, нет, это для тебя я первый раз от тебя такого так скандально и ясно. Да, что скандально? Я нормальный, здоровый человек. Нет, так я разумею, да, но просто ты, можно сказать, внутренно зруйнував свой власний образ, який склався
ну вот твой... Но я же не буду спекулировать на спекуляции. Ты честный человек, як би ти сказав правду. Да, Ігор, я хочу Зараз тебе, просто Ігор, каб тебе узнавіць суцешыць. раўнавагу, Так, да. каб узнавіць раўнавагу менавіта. Рэч у тым, што сфера сакрума і сфера рэлігіі не супадаюць. Яны накладаюцца адна на адну, вельмі шмат у чым, але яны не тоесныя. І у тваёй свядомасці Тодар працуе са сферай сакруму, і ён сапраўды працуе са сферай сакруму. Ён працаваў і працуе. Але ён не працуе ў сферы рэлігіі. І тое, што калі ён заяўляе поўнае адмаўленне арганізаваных рэлігій, ён не адмаўляе сакрум. А можно перенести эту дискуссию на наступную встречу? Бо наша тема, как не отхиляться, этничная культура, стиль и сучасный человек. Це при питанні до Тодора. Ну, можно питание? Вот вы копаетесь в этих далеких часах, и там пановало поганство. Отношение тех людей к поганству было совсем не такое, как у христиан. У них не было такого понятия, як сакральное, якое вы вельми полюбили. Дикие народы своих башков регулярно уничтожают, чтобы потом создать новых. Вспомните, как относились к богам в Греции, в Риме. Они их обливали фекалиями, бросали в болото, убивали императоров, которые себе объявляли царями. То есть вы из христианской эпохи хотите перетащить сакральное в ту эпоху, где такого ничего не было. Вот как вы смотрите на это? Не, абсолютно спокойно. Я же сказал, что я люблю мифы и сказки. Ничего перетягивать я не собираюсь ниоткуда. Просто при том, что я еще заявил, что я не религиозный человек. Это просто сакральное. Да. Ну, в словниках написано, что такое сакрум. Вот. И что такое сацер. До речі, в латинской мове разделялись понятия. Ну, связано санктум. Связано с надчеловечей природой некой сутности. Хоч и так. Это вельми короткая дефиниция. Вот. То есть, что в язычестве, да, я с вами сходный, там, и обливали фекалиями, могли Бога побить, там, вот, чего не скажешь в христианском, скажем так, свете. Вот. Ну, это история, притым на базе их уявления про свет, их метафоричности, альбо мастацкости, вот, сприятие этого света, да, это не просто как обезьяна, там, малпа, там волк, а человек створал стиль. И вот только коли человек почал створать визуальный, гуковый стиль, структурован, мастацкий, тогда он стал человеком. Вот. И потому все стилистики всех этих диких культов, там, от нехристианских до индийских и христианских, я их всех люблю. Як мастак. Вот моя религия – это мастацтво. Судовна, Ольга. Меня зовут Ольга, мені питання, напевно, більш прагматичне таке. Мені не сподобалися і на вигляд, і на вимисли, і монахи, з їх можна хоча б повертатися. Ну, гартайте вот зараз. А коли є жадання у кого набыть, то мне ще є. А в бібліотеках немає. В національній бібліотеці немає. А може і немає. Повинно быть раз видавецтво. Домовитися приватно. З Тодором його юсті тобі замовити. Желтенький можете забрать бесплатно. Маленький. Вот это на туалетной папире. Это наша первая спроба была. Еще советская полиграфия, жудасная, верстка жудасная. Хотя тексты тут цікаві. Это был початок вот нашей деятельности и графичного дизайна. Я тогда почав ще на перших компьютерах там робити. Вот. Тем не меньше, это уже историчный факт. Я просто хочу, що тільки 1000 Так 1000 это много, шановная. Но там-то и часы, вы что, 1000 это... Ти сам видав. Теперь выдают, это не сам выдат, это выдавалось в молодеческой полиграфии. Теперь выдают по 200 книжек, видите себе. Я з'явлю. Я там сопротивничаю. Питання. Дякую.
До речі, вельми цікаво було б почути відгук Ігоря Кашкуревича, який там сидить, тому що якби ягоний майстер-клас виступлення у нас так само заплановане. І тут, ну от я вже не кажу про Арлена Кашкуревича, який легенда і класик білоруського мистецтва, так отрималося, що з кінця 80-х два брата родні, які на фоні класицизму, класичного становища батьки розпочали вот якби авангардні проекти. Тобто Ігор, ну як би це сказати вірш, класик мастацкого андеграунда чи мастацкого авангарда якби Білорусі кінця 70-х і початку 80-х. От коли ти глядиш на те, що чим займався якби Тодор 90-ті, нульові, от, на всі ці набитки. От як би ти мог проінтерпретувати, які питання ти би задав Тодору? Тобто, от, чи є щось у вас на кшталту такої якби внутрішньої спречки, чи внутрішнього діалогу, внутрішньої розмови? Спречки якби немає, є просто проценти інтуїтивності і структуральності. І з гэтым чалавек нараджаецца. Моя концепция, что кожный человек это мастак, просто мастацтво владеет кому может рисковать глубоко, может проявиться после 90 годов на способовых практик. Моя одна душевница, она начала заниматься мастацтвом, когда ей было 96, и закончила со своей смертью 101 год она погибла. И сказала, что она никогда не думала, что она может выказывать себе як мастак. Тому тут процентно и житье человека, это загадка, это сакрально. Коли это проявится, навод можно сказать, что яно уже проявлено. Вот, и что было с нашими продками, сколько поколений мы можем памятать, если ты сказал, что 6 тысяч год мы живем на одной земле, с одними реками, с одной поветром, с одной душой, потому что душа переходит от для нас и натурально не религийно. Дякую. Ще питання, будь ласка. Славічна, ці лічыце вы, што тэрмін, акупацыйны тэрмін беларускі, ён скажае глыбінны сэнс нашай великолитовской крывіцкай культуры? Так, тема провокаційна, тягне на цілу дискусію. Я викажу свою... Ты выкажешь, просто я обозначу, ну, как мы не захоплялись вот зараз дискуссией, потому что Спадара Славича десятки якби, белорусских авторов забанили в Фейсбуку якраз за то, что куди би ён не прийшов, в якую галинку, ён обов'язково питається, як ви можете такі негодники, це слово белорус скористовувати, а ми великолитвины. Так що це ну, такий монологічний, абсолютно, але по сутності вельми цікавий контекст, який не мусить бути профанізований. Да? То есть, и вот якби и не мусить быть политизовано, я бы так сказал, потому что за этим стоит ну, фантастично цікавая ну, вот, белорусская разностайность и выборы, и вот якби гульня ідентичності. Ну а тепер слово Тодору. Да, дякую. Коли питання було до мене, то по-перше, гэта тема асобная, шматгадзіннай дыскусіі, абмеркавання хутчэй нават гэтай праблематыкі. Што коротка магу адказаць на ваше пытанне, то ж сапраўды ёсць ужо пераканаўчыя амаль 100% факты той, што назва Беларусь для нас чужая, яна нам навязана.
То есть, что Белой Русью спрадвеку на всех мапах была позначенная Московия. Наша территория была на переважной большости мапу позначенная как Литва. Ну как это по-латински, там Литуания, да, по-латинску. Это есть факты. Вот, калі у каго ёсць іншыя аргументы наконт рэабілітацыі беларускасці для назвы нашего народа, нехай будуць спрачацца, ну, прынамсі са мной, са Славічем і з іншымі калегамі, прыхільнікамі такога пагляду. Але бадай я адказаў, і гэту тэму мы не будзем абмяркоўваць. Дякую. Є ще питання і коментарі? Можно Будь ласка. реплика и ответ на питание. Виктор Семаш. Я хотел бы отреагировать на эту завагу на контуру нацитворальної ролі православ'я і католицизму, просто репліка. Цікаво, що на Білосточині, я просто останні 4 роки там часто буваю, там ситуація акурат відворотна. Тобто католицизм виступає чисто як з полонізаторської функції, абсолютно. А православ'я, наоборот, якби відповідає білоруській точності і підтримує її. Хоча ця точність знову вже має свою інтерпретацію, хоч і більш таку московську, русско-мирську, але тим не менше, білоруси, які там є, вони тримаються іменно до православ'я. Я откажу на питання, тому що я сам... Добра репліка. Откажу своєю реплікою. Речь у тем, что в 99-2000 годах это еще будет для тебя шоком. Я працаваў на Белосточине як иконописец. Я маляваў православные образы. Уже будучи нібыта паганским идеологом в той час. Я ставился до этого вельми спокойно. Я вельми добро ведаю византийское письмо, всю технологию. Для меня это было, ну, конечно, это был заробок. Я там батюшку там не просил. Вот. Але потім прийшов момент, коли ми з Ласем сказали, все, преч. Бо так само один з вельми неприємних моментів, які я ненавижу на Белосточине, это вот ихняя такое национальная православная идентификация. При том, что православие там абсолютно московское. При том, что они все экс-униаты и ненавидят все уницкое, вот эти вот белостоцкие белорусы, ненавидят, знищают старые иконы униатские, 17-18 век, там Рызё, там это все. Вот. И потому я ставлюся до этой белостоцкой национальной идентификации вельми критично. Там створяются уже такие греко-униатские осиротки, супольные Украины. Мало. Конечно. Надо выкинуть Украину. Свідчення вот этой идентификации. Хай они там. Для меня было шоком, когда я ему Ставляны наведался, и настолько батюшка меня переконывал, что Калиновский не белорус. Да Калиновский не белорус. А питання у мене було таке, чи бачите ви ніяку антонімічну взаємосувість, ну, дотично до топоніміки Мінської, між неомігою, як безсоння, яка не міргає, так, яка не заплющує очі, Не, і слябянкою. Слепянка цікава, я не думав на гэты конт, але не міга не мігаць, а от литовского мега это сон. Да? То есть, да, мега, але не мигать. Это уже такая псевдоэтимология от славянского. Не мига, то есть, ну, не сонная. Бессонно, можно так. Нават у 17 веку ёсць вот цікавы пераклад гэтай рэкі нейкім аўтарам, ну, летапісным ці нейкім дакументалістам, 17 альбо 18 век, пераклад рэкі ў Мінску як Нясніка. То есть ён на свой капыл у тыя часы, там тыя часы, разумеў сэнс бессонная, але пераклаў таким каравым словом Нясніка. Типа не снить там бессонно. Это факт вельми цікавий. То есть тоді ще ведали етимологію слова. Дякую. Ще питання. Ну, коли нема питання, то Курить. це саме
то ми завершаємо нашу сьогоднішню зустрічу, але сачыйце не завершаем, тому що Тодору ще шмат што цікавага ёсць расказаць. І сённяшняя сустрэча гэта такі сапраўды культуралагічны каментар да ўсёй тэмы, своеасаблівыя ўводзіны. Да? Але і мастацкі стыль, і арнамент, і музыка, і гітарство, то есть все гэта у нас яшчэ будзе всплываць, і сачыце за абвесткамі. Ну і Тодар тут падказвае, што ён збіраецца зараз папаліць. Калі хто хоча прыватна у яго штосьці запытацца, то якраз будзе мець магчымасць. Дякую всім. Дякую.